На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і гістарычных фактаў. Вітаю вас! Сёння 22 студзеня. Спынімся на найбольш цікавых падзеях гэтай каляндарнай даты. Агляд культурных мерапрыемстваў пачнём са спектакля Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі «Дажыць да прэм'еры». Галоўнай гераіні спектакля, актрысе Веры, трэба іграць партызанку ў новай п'есе пра вайну. Вера ўпэўнена, як след ужыцца ў ролю, ёй дапамогуць сапраўдны голад, холад і страх смерці. Усё нібыта паводле сістэмы Станіслаўскага. У справу Вера ўцягвае сваю сяброўку Кацю, мужа Лёшу і наогул усіх наокул. Эксперымент зацягваецца і становіцца небяспечным. Ці дажывуць яго ўдзельнікі да прэм'еры? Камедыю па п'есе Мікалая Рудкоўскага паставіў папулярны акцёр Павел Харланчук-Южакоў. Ацаніць пастаноўку можна ўжо сёння ўвечары. А ў малой зале імя шырмы Беларускай дзяржаўнай філармоніі сёння канцэрт-прэзентацыя аўтарскіх зборнікаў для дзіцячага хору і салістаў кампазітара Аліны Безенсон. У канцэрце бяруць удзел харавыя калектывы і салісты дзіцячых музычных школ мастацтваў Мінска і Барысава. У вялікім тэатры оперы і балета сёння цудоўная сучасная казка для дарослых. Балет «Сем прыгажунь». У аснове сюжэта паэтычнае апавяданне легендарнага паэта і філосафа Нізамі. Для беларускай пастаноўкі вядомы расійскі харэограф Юрый Пузакоў сачыніў сваю версію лібрэта. Спектакль насычаны ўсходняй вастрынёй, раскошай і вытанчанай прыгажосцю. Уражальныя касцюмы, музыка, Кары Караева, выканальніцкае майстэрства артыстаў балета гарантуюць станоўчыя эмоцыі і ні з чым не параўнальнае задавальненне. На чарзе інфармацыйнае ўзбагачэнне цікавымі навінамі замежжа. Дыпладокі насялялі зямлю ў позні юрскі перыяд каля 150 мільёнаў гадоў таму. Шкілет дзіпі памерам 4,25 метры ў вышыню і 21 метр у даўжыню падарыў музею прадпрымальнік Эндрю Карнегі ў 1905 годзе. Сваё месца каля цэнтральнага ўваходу дыназавр заняў у 1979. Падчас турнэ рэшткі дагістарычнай жывёлы прадставяць у 8 брытанскіх гарадах. Вандроўка будзе працягвацца да 2020 года. На падрыхтоўку да падарожжа спатрэбіцца каля 12 месяцаў. Усе далікатныя гіпсавыя дэталі шкілета трэба будзе акуратна спакаваць. На працягу наступнага месяца мы будзем па чарзе здымаць кожную з 292 костак. Пачнём з хваста, потым цела і шыя. Усе фрагменты мы пачысцім, агледзім і ўпакуем. Пакуль на месцы дыпладока часова змесціць шкілет блакітнага кіта. У брытанскага дзіпі свае планы, а ў нас свае. Наша чарговая культурная дыслакацыя – Беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр. Выдатнае баўленне часу гарантуе прагляд камедыі «Квадратура круга». Мастацкі твор напісаў Валянцін Катаеў яшчэ ў 1928 годзе. У гэтым жа годзе адбылася гучная і паспяховая прэм'ера новага савецкага вадэвіля. З той пары спектакль з'яўляецца ў афішах многіх тэатраў, у тым ліку і ў беларускім маладзёжным. Ажыццявіў пастаноўку рэжысёр Ягор Лёгкін. У спектаклі задзейнічаны акцёры Дмітрый Багаслаўскі, Андрэй Бібікаў, Марына Блінова, Анжаліка Казуліна і іншыя. Музей гісторыі беларускага кіно запрашае на персанальную рэтраспектыву да 85-годдзя класіка іспанскага кіно Карласа Сауры. Сёння ў увазе знатакоў і аматараў добрага кіно прадстаўляецца другая частка балетнай трылогіі Сауры «Кармен», праслаўленая з захапленнем прынятая на міжнародным кінафестывалі ў Канах музычна-танцавальная фантазія па матывах аднайменнай навелы Праспера Марымэ і оперы Жоржа Бізе. У фільме-балеце можна ўбачыць найвялікшага майстра іспанскай гітары Пака де Лусія і, вядома, пачуць яго непараўнальную ігру. І зноў класіка – «Утаймаванне свавольны». Гэты спектакль пазначаны ў афішы Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага на сёння. П'есу аўтарства Шекспіра увасобіла на сцэне рэжысёр Валянціна Яранькова пры падтрымцы выдатных акцёраў.
Заманліва, мяркую, прагучыць інфармацыя пра тое, што «Утаймаванне свавольнай» – гэта класіка ў жанры мюзікла, камедыя, якая гучыць як гімн прыроднаму жыццялюбству. Прапусціць немагчыма. У Мінск завітаў тытулярны арганіст царквы Сан-П'етра ін Манторе ў Рыме Маўрыцыя Караца. Сёння ўвечары ў вялікім зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі ў выкананні маэстра прагучаць шэдэўры сусветнага арганнага мастацтва. Для публікі прагучаць творы Баха, Вівальдзі, Расіні, Босі, Кастаньеці і іншых кампазітараў розных часоў. Канадскі старбой «Уикенд» выпусціў новы кліп «Паті Манстер». Гліч-эфекты, неонавыя ўспышкі, даўганогія мадэлі і гонкі па пустыні – вось як адпачывае сапраўдны кароль вечарынак. Рэжысіраваў відэа-дуэт кліпмейкераў Алекс Лі і Кайл Вайтман, якія раней ужо здымалі кліп «Уикенда in the Night». У запісе трэка з трэцяга студыйнага альбому удзельнічала таксама Лана Дель Рэй. Увогуле, з выхаду альбома «Старбой» прайшло ўсяго пара месяцаў, а спявак намякнуў, што заняты новым праектам. У мяне шмат ідэй і песень, якія я нарэшце хачу рэалізаваць. Што ж, чакаем. Тым часам англійскі музыкант Саймон Грын, вядомы як Банабо, пацвердзіў званне гуру трып-хопу і чылвейву новым альбомам. Міграцыя стала яго 6-й студыйнай работай. Ён кажа, што гэта музыка з'яўляецца вывучэннем людзей і прасторы. У ім змяшчаюцца палявыя запісы, у тым ліку ліфта ў Ганконгу, дажджу ў Сіэтле, сушылкі ў Атланце і вентылятара ў Новым Арлеане. За вакальную частку адказваюць Ніколь Мігліс і Нік Мёрфі. Цікава, што діджэй надаў асаблівую ўвагу вінілу і ўпрыгожыў двайную пласцінку раскошным адбіткам на паверхні і наборам спецыяльных малюнкаў. Спявачка Сія заклікае рухаць целам, і мы не ўправе ёй адмаўляць. Новы кліп аўстралійкі з назвай «Move Your Body» трапіў у інтэрнэт. Відэа было знята ў кіношным стылі на старую плёнку. Па сюжэце дзеянне адбываецца ў 1987 годзе у фотастудыі, куды сямейства прыходзіць для ўдзелу ў здымках рэкламы. Адразу супакойваем фанатаў, без традыцыйнага парыка Сіі і дзяўчынкі, што танцуе, не абышлося. Над гэтай рэміксавай версіяй трэка працаваў англо-нарвежскі музыкант Алан Уокер, і іх вынік творчасці у вас на экранах. Ну а зараз час узгадаць адметныя колішнія падзеі і славутых асоб, якія нарадзіліся гэтым днём у розныя гады. 22 студзеня 1934 года на сцэне Ленінградскага малога опернага тэатра з небывалым поспехам адбылася прэм'ера оперы Дмітрия Шастаковіча «Леді Макбет» мцэнскага павета. Другая назва – Кацярына Ізмайлава. Опера гучала на сцэнах тэатраў Стакгольма, Прагі, Лондона, Капенгагена. Шастаковіч быў аб'яўлены геніем. Але з пачаткам барацьбы з фармалізмам у савецкім мастацтве твор быў практычна забаронены ажно да 1963 года. Другое жыццё опера атрымала на сцэне музычнага тэатра імя Станіслаўскага і Неміровіча Данчанкі пад кіраўніцтвам Геннадзія Праваторова. А зараз узгадаем некаторых славутых асоб, народжаных у гэты дзень у розныя гады. 22 студзеня 1898 года у сям'і вядомага рыжскага архітэктара нарадзіўся першапраходзец савецкага кінамастацтва Сергей Эйзенштейн. Першым кінематаграфічным досведам Эйзенштейна стаў перамантаж знакамітай карціны Фрыца Ланга «Доктар Мабузе Гулец». Ён убачыў у кіно невычэрпнай магчымасці і стварыў свой першы сапраўдны фільм «Стачка», дзе паказаў сябе майстрам метафары, монтажу, рытму. Яго «Браняносец Пацёмкін» лічыцца самым цытуемым фільмам сусветнага кінамастацтва. Многія рэжысёры звярталіся і да яго карцін Аляксандр Неўскі, Кастрычнік, Іван Грозны. Напрыклад, некаторыя героі сучаснага фільма «Валадар кольцаў» спісаныя менавіта з Аляксандра Неўскага. Сергей Эйзенштейн стаў доктарам мастацтвазнаўства, хаця нават не абараняў дысертацыі. 22 студзеня 1933 года нарадзілася старэйшы беларускі графік, член Саюза мастакоў Беларусі Алена Лось. Алена Георгіўна скончыла Віленскі дзяржаўны мастацкі інстытут,
З дыпломнай працай па ілюстрацыі да казак і ў гэтай галіне працавала амаль усё жыццё. На кнігах, якія аздабляла мастачка, выраслі тысячы беларускіх дзяцей. Можна ўзгадаць зборнікі народных казак «Ох» і «Залатая табакерка» і зрока ўсяго многа. Вядомымі сталі яе ілюстрацыі да кніг Алеся Якімовіча «Вераб'іныя госці», Васіля Віткі «Дударык», Змітряка Бядулі «Скарб». Мастачка працавала таксама ў станковай графіцы і літаграфіі. Работы Алены Лось знаходзяцца ў Трацякоўскай галерэі, мемарыяльным музеі Александра Пушкіна ў Маскве, захоўваюцца ў Мінску. Энтузіасты аднавілі музей фатаграфіі «Свет фота». Што сабой уяўляе музей сёння? Які лёс яго сусветна вядомай калекцыі рарытэтнай фотатэхнікі? Пра гэта і не толькі размаўляем з сённяшнімі гасцямі. Здравствуйте, друзья! Да, день добрый. Не так давно столичное арт-пространство пополнилось новой выставочной площадкой. Вашими стараниями возродилась галерея «Мир фото». В начале 2000-х это был уникальный культурный объект на постсоветском пространстве. За 6 лет существования какие проекты увидели зрители, какие новые имена открыла галерея? Действительно, в течение нескольких лет очень много всякого состоялось, но главной основой галереи, музея галереи, была экспозиция фотоаппаратов, которую собрал известный фотограф и предприниматель Виктор Суглоб. И в партнерстве со своим коллегой, единомышленником Сергеем Кочергиным, они провели огромнейшую исследовательскую работу, в итоге которой появилась вот такая вот тут капитальная книга, где описано 1200 советских фотоаппаратов. За эти 5-6 лет было показано около 80 фотовыставок. Это достаточно серьезное число, потому что в те годы далеко ведь не все выставочные залы, и особенности музея, были готовы показывать выставки фотографии. Конечно, в свое время было открыто очень много имен. Егор Воинов, Александр Кладов. Очень большое число в самом деле. Меньше года назад галерея «Мир фото» возобновила свою работу. В чем важность ее возрождения? Может быть, я не рискнул сказать, что то, что происходит сегодня, это есть буквально возрождение того музея-галереи. Ведь многое изменилось. Сейчас мы гораздо большее внимание уделяем, например, фотографическому образованию, разным лекциям, мастер-классам, которые проходят здесь. Мы своего рода даже формируем как бы свое сообщество людей, которые неравнодушны к этой сфере. Ну и, конечно, фотография ведь прилично изменилась за это время. За последние 20 десятилетий она стала цифровой. Творчество, конечно, от этого стало ничуть не меньше, даже наоборот, больше возможностей. Но фотография уже теперь может иначе демонстрироваться, она может иначе распространяться, иначе храниться. Насколько переход от пленочной фотографии к цифровой позволяет сегодня говорить о фотографии как об искусстве, доступном не каждому человеку с фотоаппаратом? Я лично считаю, что ничего не поменялось с приходом цифровой фотографии. Люди, которые занимались каким-то творчеством, они этим занимаются, совершенно неважно, делают они с помощью пленки или с помощью цифрового фотоаппарата. Другое дело, что фотографы-любители, которые раньше имели возможность показывать свои работы, скажем, только в домашних альбомах, то теперь у всех есть выставочная площадка под названием «Интернет», и там действительно каждый человек может туда разместить свою фотографию. И все-таки можно ли сегодня говорить о возрождении интереса к прежним нецифровым фотографическим техникам? Действительно можно. Люди занимаются так называемым пинхолом, но это английское слово заимствованное. Суть в том, что используются самодельные пленочные камеры, которые можно изготовить практически из любой коробки, начиная с спичечного коробка или коробки для обуви, и где объектив заменяет очень крошечное отверстие. Можно понять, почему люди этим занимаются, потому что невозможно ведь понять, какие процессы происходят внутри цифровой камеры. А здесь же все предельно понятно. Свет проходит через отверстие, попадает на пленку, она может быть проявлена. Люди действительно чувствуют, что они делают снимки своими руками. Спасибо вам и до встречи на выставках истинной фотографии. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!